Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай. Файнага дня і настрою. Вас вітае даследчык літаратуры, драматург і рэжысёр Васіль Дранько-Майсюк. І цудоўная тэатральная актрыса, майстар агучкі, чалавек, які можа сыграць любы вобраз, Алена Баярова. Мы распачынаем новы падкаст «Літаратурны вір», дзе будзем расказваць пра самых яркіх, цікавых беларускіх творцаў мінулых стагоддзяў і сённяшняга часу. Будзем гаварыць пра тых, хто пры любых неспрыяльных варунках імкнуўся захаваць творчую незалежнасць і не стаць рабом сістэмы. Нас можна будзе падтрымліваць, нам можна ставіць падабайкі, слухаць нас, натхняцца, таму што ў нас ёсць шмат цікавых для вас матэрыялаў і архіўных, і не толькі. Ну і пачнем мы, безумоўна, з аднаго з самых вядомых і папулярных беларускіх пісьменнікаў. Што гэта за пісьменнік? Васіль Быкаў. Так, Васіль Быкаў. Ну і гэта не дзіва. Усім вядома, што ў чэрвені мы святкавалі 100-гадовы юбілей Васіля Быкава. Ну і яго праўдзівыя балючыя творы пра Другую сусветную вайну, пра сталінскі тэрор, пра рэальнасць 90-х. Яны былі вядомыя далёка за межамі Беларусі і застаюцца актуальнымі і цяпер. І многія ў іх знаходзяць тое, што блізка кожнаму з нас. Мы раскажам шмат цікавага пра гэтага выдатнага творцу і пра яго няпростыя, а часам і драматычныя стасункі з уладай, якая вельмі ж хацела, каб Быкаў стаў яе адданым служкам. І ввогуле, ці быў Васіль Быкаў наскрозь лаяльным? І ці змаглі гэтага творцу купіць? Ці пераадолеў ён тыя спакусы, які яму прапаноўваліся ў часы Мазурава, Машэрава, у часы нават Гарбачоўскія? Пра ўсё гэта ў нашым падкасце «Літаратурны вір». І ў нашым літаратурным віры мы распачынаем, можна сказаць, такі серыял пра Быкава, які назвалі «Спакушэнне Васіля Быкава». Але пачнем мы з самага пачатку, а дакладней з дзяцінства нашага героя. У сённяшняй серыі, якую мы назовем «Дзяцінства ў калгасным раі», мы раскажам пра тое, дзе нарадзіўся Быкаў, хто былі яго бацькі, чаму родная сястра называла яго ваўком, чаму юнага Быкава баяліся краты, за што ён дакараў сваю маці, чаму зайздросціў аднакласніку, бацьку якога раскулачылі, і многае іншае. Так, вы даведаецеся пра многае іншае, і мы пачынаем. Нарадзіўся Васіль Быкаў у самай звычайнай сялянскай сям'і ў вельмі маленькай глухой вёсачцы Бычкі, якая месцілася ў 2 кіламетрах ад мяжы з Польшай. А гэтая акалічнасць накладвала свой адбітак на шмат што: побыт, палітыку, самаадчуванне людзей. Раджала маці нашага героя вельмі цяжка. Паводле ўспамінаў яго сястры Валянціны, мама распавядала, як раджала Васіля. Каб не суседка баба Барысіха, дык, можа, і памерла б. Але бацька схадзіў да Барысіхі, прывёў яе, і тая дапамагла. Едва радзіла, галава ў Васіля крупная была, вялікі хлопец ужо быў. І калі Васіль пасля прыязджаў да нас, усё зваў Барысіху сваёй мамай хроснай, дужа паважаў яе. Яна, мусіць, і ахрысціла яго. Ахрысціўся Васіль Быкаў у суседняй з Бычкамі вёсцы Кублічы, дзе далей вучыўся ў школе. Хрысціў яго айцец Забэла. Быкаў прыгадваў. Памятаю прычасце, лыжачку салодкага віна і хор. Спеў таго хору запомніў на ўсё жыццё. І, здаецца, пасля нічога болей прыгожага не чуў у жыцці. Увогуле, да музыкі ў Быкава былі своеасаблівыя адносіны. Калі яго пас музыка падчас працы, ён адказваў. Не. А калі хацелі даведацца, якія ў яго любімыя кампазітары, то Быкаў доўга і пакутліва падумаўшы казаў. Мае любімыя кампазітары гэта Брамс і Ханок. Але вернемся ў вёску Бычкі. Цяпер у Бычках жыве меней за 20 чалавек. І, як вядома, асноўнай славутасцю гэтай вёскі з'яўляецца сядзіба музея Васіля Быкава. Прытым цікавы нюанс.
Арыгінальны дом быў пабудаваны ў 1933 годзе, а разбураны ў 2004, праз год пасля смерці Васіля Быкова. Пра будаўніцтва хаты Быкаў пісаў: Бацька ўзяўся будаваць новую хату, бо старая згніла і жыць ёй стала немагчыма. Узімку хадзіў сельсавет, каб дазволілі спілаваць колькі хвояў, затым іх трэба было вывесці. Ужо цёплай парой закладваў падмурак, пасля ладзіў зруб і ўсё сам адзін, не пакідаючы палявой працы ў калгасе. Прыйдзе бывала на полудзень і хуценька на зруб, сякерай тюк-тюк-тюк-тюк. І так да восені. Восень перабраліся ў новую, яшчэ недаробленую, без падлогі хату. Хораша пахла сцены, але не было печы. Печ стаўлялі ўжо ў зазімак, таму намерзліся добра. А ў новай хаце, паводле ўспамінаў сястры, ложкі яе і брата стаялі побач. І як сястра з братам цікава ужываліся? Сястра казала так: мы з ім не біліся, толькі бывала пабрэшам троху. Памятаю, я дала яму мянушку воўк, а ён мне свіння. Неяк хварэлі мы на кор. Тыдзень, мусіць, у школу не хадзілі, і калі бацькоў не было ў хаце, пачыналі біцца, але трошку. Васіль бегаюць па сваёй койцы і крычыць на мяне: Свіння, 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 свіння. А я ў адказ: воўк, воўк. Тады ён кіне на мяне чым-небудзь, трапкай якой ці коўдрай. А калі сястра бачыла, што ў гэтых баталіях брат перамагае, то тады крычала: Бацька ідзе, як дасць табе. Бацьку Васіль пабойваўся, бо ён быў па ўспамінах нашага героя даволі строгі. Але баталіі з сястрой не заканчваліся. Недалёка ад дому была сажалка, дзе Валянціна, сястра Быкова, і яе сяброўкі любілі купацца. І вось што Васіль са сваімі таварышамі прыдумаў. От зноў дамо слова яго сястры. А мы, дзяўчаты, плаваць хацелі навучыцца. Забярэмся і на сажалку. Ну, так. Аднойчы ўлезлі ў тую лужыну, як прыбеглі Васіль і яшчэ 3 ці 4 мальцы, пахваталі нашу адзежу і ўцяклі. А мы, голыя, засталіся ў той сажалцы. Што нам рабіць? Але добра, што недалёка мая хата. Мы з Надзяй, з маёй стрыечнай сястрой, галяком дадому прыбеглі і галосім: купацца пайшлі, а мальцы прыляцелі, адзежу пахваталі. Бацька пачуў і спытаў: А што за мальцы? Ды Васіль наш, і яшчэ Володя, Коля, Ага. гаворыць бацька. Дык за гэтае дзела такую лазню я яму зраблю. Узяль Васіля за руку і рамнём яго, рамнём па срацы. Строгі быў тата, адным словам. Маці ж наадварот, дужа мяккая і жаллівая. І па словах Быкова, Быкаў казаў, што я ніколі не чуў ад яе гучнага слова. Всё з ласкай і добрасцю. І я лічу, казаў Быкаў, што гэта кепска. Чаму гэта кепска? Ну, таму што жыццё ўсё ж бязлітасная рэч. Для яго яшчэ ў дзяцінстве патрэбна загартавацца характарам. Я ж засвоіў ад маці занадта шмат мяккага. І гэтае мяккае мне шкодзіла і на вайне, і пасля вайны, асабліва ў войску, дзе ў пашане пэўная звераватасць характару. Наконт мяккасці свайго характару Васіль Быкаў зазначаў: Зноў жа ў дзяцінстве быў схільны востра перажываць свае і чужыя няшчасці. Асабліва як пачасціліся рэпрэсіі, сялянскіх апун, і сябраваў з хлопцамі, што засталіся без бацькоў, ад якіх іншыя адварочваліся і грэбавалі, бо ворагі народу. Таму, відаць, не дзіўна, што многія героі з быкаўскай прозы людзі сціплыя, інтэлігентныя, далікатныя, якія не могуць з хамаватай зухаватасцю радавацца жыццю і браць ад жыцця ўсё, што яны толькі захочуць. У школу наш герой пайшоў рана, у 6 гадоў. Па ўспамінах Быкава ён вельмі хацеў вучыцца. Бо ўсе сябры былі ўжо старэйшыя, і ўсе сябры ўжо ў школу хадзілі. Быкаў далей згадаваў, што зімой школа, летняй парой праца ў калгасе, адно лета ён пасвіў коней, другое пільнаваў калгасны сад, а ў школе быў выдатнікам.
Да таго ж вельмі любіў чытаць кнігі, якія здабываў, дзе толькі было магчыма. Адзін з яго настаўнікаў, які меў вельмі небяспечнае па сталінскіх мерках прозвішча Троцкі, пісаў: У 1934 годзе я вёў другі і чацвёртыя класы. У чацвёртым было 12 вучняў, тым ліку Вася Быкаў. Ён быў самым малодшым і самым лепшым сярод аднакласнікаў. На любое пытанне заўжды была паднятая рука, і калі ён адказваў, то абавязкова праводзіў прыклады з прачытаных кніжак. Любіў чытаць і чытаў усё, што траплялася пад рукі. І якая ж кніга ў нашых герояў была найбольш любімая? Ой, так тут не адна, а шмат. Гэта быў цэлы россып беларускай выдатнай літаратуры. Самы першы твор, які прачытаў маленькі Васіль Быкаў, гэта апавяданне Міхася Лынькова «Гой». Гэта была ўвогуле другая кніга Лынькова, якая выйшла ў свет, і выйшла яна ў 1929 годзе, і дзякуючы гэтай кнізе Міхась Лынькоў стаў вядомым пісьменнікам. Акурат у гэты час Быкаў, якому было 5 гадоў, актыўна вучыўся чытаць. А Лынькоў гэтыя часы станавіўся адным з самых цікавых айчынных творцаў. Тых творцаў, які здолеў нават у далейшыя сталінскія часы пісаць прозу, па-сапраўднаму захапляльную. Такімі рэчамі, як Міколка Паравоз альбо пра смелага ваяку Мішку і яго слаўных таварышаў, Лынькоў паказаў, што нават прыдумляючы гісторыю, дзе ўсё ідэалагічна беззаганна, можна заставацца сапраўдным пісьменнікам. Чым так моцна зацікавіў Быкава «Гой»? Вядома чым. Гэта быў сапраўдны баявік у нашай літаратуры. Сям'я прававернага габрэя супраць таго, каб іх дачка выйшла замуж за чырвонага камандзіра, які са сваім атрадам спыніўся ў мястэчку і кватаруе ў хаце гэтай самай габрэйскай сям'і. Праз нейкі час атрад з'язджае, і ў мястэчка ўрываецца атрад ужо іншы, атрад Булак-Булаховіча. Паводле Міхася Лынькова, людзі Булак-Булаховіча, яны такія інфернальна жорсткія, як каманшы з вестэрнаў рэжысёра Джона Форда, вельмі папулярнага ў Савецкім Саюзе амерыканскага кінатворцы. І тады пачынаецца сапраўднае пекла. І што? Галоўныя героі загінуць? А вось пра гэта нашы чытачы даведаюцца, калі паслухаюць наш аўдыёварыянт апавядання Міхася Лынькова «Гой». Адзінае скажу, што канцоўка там нечаканая. І яшчэ скажу, што, канешне, падтрымлівайце літаратурны вір, слухайце нас, стаўце падабайкі, і можете нам таксама фінансава спрыяць, каб у нас было больш натхнення ствараць яшчэ больш цікавых, яркіх і незвычайных перадач. Дык вось, апавяданне «Гой» гэта быў першы прачытаны Быкавым твор. Па іншай версіі, Гоя Быкаву прачытаў яго строгі тата. Словам, «Гой» вельмі ўразіў Быкава, і праз 41 год, у канцы снежня 70-га, Васіль Быкаў пісаў Лынькову напярэдадні Новага года. Дарагі Міхась Ціханавіч, будьце здаровыя і шчаслівыя ў новым 1971 годзе. Усё жыццё збіраюся сказаць вам, як я люблю вас ад самага дзяцінства. «Гой» была моя першая прачытаная ў жыцці кніга, і я тады быў зусім малы, а вы такі малады. Са шчырасцю абнімаю вас, ваш Васіль Быкаў. А каго яшчэ любіў чытаць юны Васіль Быкаў у 30-е гады? Безумоўна, адным з галоўных любімых пісьменнікаў для юнага Быкава стаў Янка Маур, ці не самы папулярны дзіцячы і юначы пісьменнік 20-х-30-х. О так, Янка Маур. Першы наш творца, хто пачаў пісаць пра экзатычныя краіны, пра падарожжа ў космасе. Хто здолеў на пачатку сталінскага тэрора стварыць дзівосную прыпавесць «Пекла». І ў гэтай прыпавесці ён паказаў, што ёсць таталітарная краіна пекла з дыктатарам Люцыпарам, і гэты дыктатар можа загінуць, калі з'явіцца хаця б двое смелых, два піянеры, якія зробяць там рэвалюцыю, і пекла ператворыцца ў свабодную дзяржаву. Быкаў увогуле многаму ў далейшым навучыўся ў Янкі Маура. Трэба пісаць невялікія па аб'ёму творы. Героі павінны быць цікавымі, псіхалагічна мяняцца.
Сюжэт мусіць быць кінематаграфічна нечаканым. Дэкарацыя, на фоне якой адбываюцца падзеі, гэтаксама мусіць адыгрываць вялікую драматургічную ролю. Мова павінна насіць чыста функцыянальнае, а не эстэтычнае значэнне. Ён чытаў усюды. Акрамя Янкі Маўра, Быкаў чытаў і Кузьму Чорнага, у якога ён у першую чаргу вучыўся хараству беларускай мовы. Увогуле, чытанне для Быкава было такім жа важным, як для нас сядзець у тэлефоне, глядзець навіны ці штосьці таксама сваё цікавае здабываць. Ён чытаў усюды, чытаў скрозь, і паводле ўспамінаў сястры Валянціны, Бывала, прыйдзе са школы, мама паставіць яму есці на стол, а ў яго з аднаго боку тутака лыжка, а ў другой руцэ кніжка. Глядзіць у кніжку, есць і кніжку чытае, а бацька кажа: ты б, сынок, хоць пад'еў, тады б чытаў. Васіль жа на гэта. А мне некалі. Ці зімой. Ужо ляжам спаць, а Васіль лямпу запаліць. Лямпа такая вісючая на красіне была. І да поўначы сядзіць, чытае. І ўрокі амаль ніколі не вучыў. Я яшчэ здзіўлялася: Вася, а калі ты ўрокі будзеш вучыць? А я ўсё ведаю. І сапраўды ўсё ведаў. Хаця і не вучыў, толькі кніжкі чытаў. А пагляжу ягоны сшытак, а там толькі... Выдатна, выдатна, выдатна. Па ўсіх прадметах выдатна. Так, самае галоўнае ў Васіля Быкава было чытанне. Кніжкі, кніжкі, кніжкі. Дзеля таго, каб купіць сабе новую кнігу, нічога не шкадаваў. Здаецца, у 5 класе ў граматыцы прыводзіліся прыклады з коласаўскай дрыгвы, якія дужа інтрыгавалі дзіцячае ўяўленне. Дык вось, па ўспамінах Быкава, кніжкі, аднак, і не было, ён нідзе не мог яе здабыць. Але улетку ў селішчах у сельмагу убачыў дрыгву. Але ж грошы. Некаторыя хлопцы з вёскі дралі на балоце кару з крушыны, сушылі, пасля здавалі ў сельпо. Давялося і Быкаву палазіць па кустоўі. Трохі насушыў, аднёс у гушчанскую слабодку, кіламетраў за 5 ад вёскі, купіў кнігу Якуба Коласа «Дрыгва». Не пашкадаваў, што купіў? Гэта была асалода, не пашкадаваў ні грошай, ні працы. Дзеля таго, каб здабыць сабе новую кнігу, Быкаў не толькі дзёр на балоце кару. Рабіў таксама пасткі на кратоў. Бывала, кажа Быкаў, налаўлю тых кратоў, аблуплю іх з курачкі, назбіраю і аднясу ў кублічыў на рыхтовачную, там грошай колькі заплоціць, дык я на тыя грошы якую-нибудь кнігу сабе і набываў. Але хто з пісьменнікаў найбольш паўплываў на Васіля Быкава? Я думаю, з тых пісьменнікаў 30-х гадоў на Быкава найбольш паўплываў гэта Платон Галавач. Бо Галавач гэта быў першы празаік у Беларусі, які з трагічным уздымам расказваў, што такое ёсць калектывізацыя. У 1929 годзе, калі Быкаў толькі навучыўся чытаць, захапляўся апавяданнем Гой Лынькова, пачынае вельмі актыўна развівацца калектывізацыя. У чацвер, 7 лістапада 1929 года, у газеце «Праўда» ў нумары 259 быў апублікаваны артыкул Сталіна «Год вялікага пералому», у якім 29 год быў абвешчаны годам карэннага пералому ў развіцці нашага земляробства. Сталін пісаў: наяўнасць матэрыяльнай базы для таго, каб замяніць кулацкую вытворчасць, паслужыла асновай павароту ў нашай палітыцы ў вёсцы. Мы перайшлі ў апошні час ад палітыкі абмежавання эксплуататарскіх тэндэнцый кулацтва да палітыкі ліквідацыі кулацтва як класа. Гэты артыкул большасць гісторыкаў лічылі адпраўным пунктам суцэльнай калектывізацыі. Платон Галавач, вядомы пісьменнік, чалавек сістэмы па тым часе. Ён едзе на вёску, едзе ствараць хваласпеўныя оды гэтай самай ліквідацыі кулацтва. Але убачыўшы, што адбываецца там на самай справе і будучы чалавекам сумленным, у выніку напісаў раман «Спалох на загонах», які выйшаў у 30-м годзе. І Галавач напісаў трагічную рэч, у якой прароча паказаў, што калектывізацыя робіць, што калектывізацыя прывядзе да страшных наступстваў, што калектывізацыя і смерць паняцці сінанімічныя. Юнага Быкава ўразіла
з якой суровай праўдзівасцю Платон Галавач паказаў тую рэальнасць, у якой жыў наш герой. Магу яшчэ дадаць, што Галавач быў акурат тым пісьменнікам, які паказаў Быкаву, што беларуская літаратура можа быць не толькі прыгодніцкай, як, напрыклад, творы Міхася Лынькова ці Янкі Маўра, але і трагічнай. І думаю, не будзе перабольшваннем, калі мы назовем Галавача першым беларускім трагічным пісьменнікам у нашай літаратуры савецкага даваеннага часу. Ну а Васілю ж Быкову было наканавана стаць такім жа вялікім пісьменнікам трагічнага гучання пасля Другой сусветнай вайны. Пра калектывізацыю Васіль Быкаў успамінаў так. Вядома ж, як у калгасах было. Голад, прыгонная праца, рэпрэсіі. Арганізавалі калгас. Прыйшла вясна, даелі бульбашку, што засталася да багульнення, і есці не стала чаго. Елі мякіну з травой, крапіву. І так доўжылася шмат гадоў, бо з калгасаў нічога не давалі. Ураджаі кожны год дрэнныя, усё, што вырасці, ішло на дзярж хлеба здачу, ды і на насенне. Памятаю такія моманты. Бацька пойдзе ўвосень на канчатковае размеркаванне і прынясе гадавы заробак, паўторбы жыта. Вось і ўсё, што мы зарабілі за год усёй сям'ёй працуючы ў калгасе. Такі вось заробак. Але ж яшчэ з нас і пастаўкі патрабавалі. Мяса, воўну, яйкі, малако, масла, грашовы падатак, страхоўка, яшчэ і пазыка, і рознае іншае нават не пералічыць. Жалезнай хадой ішло раскулачванне. Па ўспамінах Васіля Быкава раскулачылі селяніна, у якога была карова з цялушкай. Ва ўсіх па адной карове, а ў гэтага з цялушкай. Другога раскулачылі за тое, што ўлетку пляменніца памагала жаць жыта. Значыць, наёмная сіла. І трэцяга, як сабатажніка, не хацеў уступаць у калгас, упіраўся. Вывозілі сем'ямі. Быкаў казаў: памятаю хлопца, з якім вучыўся. Раскулачванне было ўвосень, хаця не памятаю, ці да арганізацыі калгаса, ці пасля. І вось ён не пайшоў у школу, я пабег яго праведаць. Гляджу, там ужо грузяць майно на фурманкі. А мой сябр хваліцца. А мы цягніком паедзем, ага. І мне стала зайздросна. Чаму майго бацьку не раскулачылі? Я б таксама цягніком паехаў, а так цягніка і не бачыў. Паводле ўспамінаў сястры, бацьку ледзьве не арыштавалі ў гэты час. У Кублічах была савецкая памежная камендатура. З яе прыязджалі некалькі разоў да бацькі, дапытваліся, як часта ён бывае ў цесце ў Польшчы, падазравалі ў шпіянажы. Бацька аднекваўся, мы вельмі баяліся, што яго арыштуюць, але, дзякуй Богу, абышлося. Многіх сялян павывозілі цэлымі сем'ямі. Сярод вяскоўцаў быў наводчык, які падказваў, каго хапаць. У гэтыя часы малы Быкаў чытаў не толькі кнігі, але і газеты, і часопісы, Віцебскі рабочы, Піянерскую правду, Іскры Ільіча. Хацелася верыць у праўдзівасць таго, што там пісалася. А ў газетах скрозь пра выкрыццё варагоў народа, пра выкананне планаў пяцігодкі. Калі бацька скардзіўся на жыццё, сын спрабаваў суцяшаць. Вось скончыцца пяцігодка, будзе лепш. На што бацька злосна адказваў. Скончыцца пяцігодка, пачнецца яшчэ якая халера. Тут лепш не будзе. Быкаў не спрачаўся, але думаў. Тут чаго бацька не разумее, ну вы ж газеты пішуць. Рэпрэсіі ж набіралі сілу. Улетку на Пятроўскім лузе бабы зграбалі сена. Над вячоркам ля мастка спынілася райкамаўская эмка, з якой вылез нейкі чын у пінжаку. Ён загадаў брыгадзіру дзядзьку Антону сабраць баб да кучы. Хутка ўсе і сабраліся на скрытным прылесным пагорку, пасталі зморана абапершыся на граблі. Рабкамавец разгарнуў газету і пачаў чытаць. У войску арудавала група шкоднікаў і шпіёнаў на чале з маршалам Тухачэўскім ды іншымі. Яны труцілі чырвонаармейцаў, падсыпалі ім у харч бітае шкло, выдавалі замежнікам вайсковыя сакрэты. Вярхоўная калегія вайсковага трыбуналу прысудзіла іх да расстрэлу, і учора прыгавор быў выкананы. Бабы плакалі.
Ой, гэта ж трэба такія падлюгі. Добра, што іх выкрылі, а то майму малодшаму восень прызывацца, далі бог, атруцілі б. Ці ім шкода нашых хлопцаў, звяругі такія? Брыгадзір Антон зацята маўчаў. Невядома, што было ў яго ў думках, але ён быў разумны мужык, і мы, дзеці, неяк паважалі яго. Толькі чаго ён маўчаў, нам тады было невядома. Вёска наша ў асноўным была праваслаўная, але з хутароў падсялілі некаторых каталікоў, прозвішчы ў іх былі такія: Лявіцкі, Блажэвіч, Корсак. Вось іх у першую чаргу і пабралі. Забралі таксама нашага суседа Барыса. Браў звычайна раённы упаўнаважаны НКВД Перацяцькін. І потым пасля вайны прыязджаў, мабыць, пацягнула на месца злачынства. Ну і памежнікі стараліся. Не так пільнавалі мяжу, як хапалі сонных мужикоў з гэтага боку. Ніхто з рэпрэсаваных не вярнуўся, хоць і ўсе былі рэабілітаваныя. Узялі тады таксама некалькіх настаўнікаў, у тым ліку і нашага дырэктара Карчэўскага. Цікава, што ў ролі сексотаў-стукачоў выкарыстоўвалі старэйшых вучняў. Як судзілі дырэктара, дык адна 15гадовая вучаніца была на судзе сведкай супраць яго. У кожнай вёсцы былі свае сексоты. У 1939 годзе, пасля заканчэння 8 класаў кубліцкай сярэдняй школы, Васіль Быкаў вырашае паступаць у віцебскую мастацкую вучэльню на жывапіснае аддзяленне. Мае старэйшыя таварышы, з якімі я пачынаў вучыцца, заканчвалі школу і разляталіся хто куды. Большасць у вайсковыя вучылішчы, артылерыйскія, лётныя. Юнацкі неспакой ахапіў у мяне, карцела кудысьці ехаць. Жыццё ў калгасе не рабілася лягчэйшым, хутчэй наадварот, але я не хацеў быць вайскоўцам, я хацеў быць мастаком. І вось улетку 1939 года пайшоў у школу, узяў свой атэстат за 9 клас, сабраў дакументы, некалькі малюнкаў алоўкам і акварэллю і паслаў у Віцебск. А маляваў Быкаў змалку і рабіў гэта з такой жа апантаннасцю, як і чытаў. Паводле ўспамінаў сястры, Васіль добра маляваў. Памятаю, аднойчы Троцкі, наш настаўнік, на уроку малявання паставіў аднаго вучня Івана Паршчонка на табурэтку, каб увесь клас яго маляваў. Пасля, калі прыйшлі дадому, я вырашыла паглядзець, як там у Васіля Іван выйшаў. Гляджу, стаіць бы жывы. А яшчэ памятаю, неяк нарысаваў ён маслянымі краскамі партрэт Леніна на палатне, якое ў мамы папрасіў. Дзе ўжо купіў тых красак? Мусіць, у краме ў Кублічах. Ленін у яго атрымаўся, як гэтыя фабрычныя малявалі. І парадачны такі партрэт атрымаўся. Васіль тады наказваў, каб павесілі ў хаце на сцяну. Так і зрабілі. Мама радая была, хаця абразы не знімала. Але перад самай вайной бацька гэты партрэт недзе схаваў, немцаў баяўся. І так ён і знік, закапаў бацька яго, ці што. Быкаў марыць, каб яго прынялі ў мастацкую вучэльню, бо жыць у калгасе рабілася немагчыма. Голад і рэпрэсіі гналі людзей прэч. Але дарослыя уцячы з калгаса нікуды не маглі, хіба што моладзь, падлеткі, калі каторыя паступіць вучыцца. Бацька Быкава казаў: «Едь куды-небудзь, бо тут ад галадухі зачахнеш. А там у Віцебску будзеш хоць стыпендыю мець. 60 рублёў, гэта ж грошы». Праўда, бацька меў розум сялянскі, і яму не дужа падабаўся мастакоўскі выбар сына. Лепей бы вывучыўся на настаўніка, паступіў бы ў партыю, як наш Новікаў, начальнікам бы стаў. Якім начальнікам? Для гэтага ізноў жа трэба мець ваўкаваты жалезны характар, а не такі, як у нашага далікатнага героя, які на працягу ўсіх 30-х здзіўляў і радаваў сваіх сяброў, аднакласнікаў, настаўнікаў цудоўнымі малюнкамі, краявідамі, партрэтамі, ілюстрацыямі да творах любімых пісьменнікаў Міхася Лынькова, Янкі Маўра, Міхася Зарэцкага, Максіма Гарэцкага і, безумоўна, Платона Галавача. На ўступныя экзамены Васіль Быкаў ехаў цягніком, і гэта быў яго першы выезд у вялікі свет з перасадку ў Полацку. У Полацку ён таксама быў першы раз. Па ўспамінах нашага героя выехалі на золку. Па дарозе пераняў дождж, добра вымаклі, сушыўся, ходзячы ранкам па Полацку.
Пасля звыклага вясковага наваколля гарадскі свет уражваў незвычайна. Усё было новае і цікавае. Вузкія крывыя брукаваныя вулачкі, крамы. Віцебск урадзіў мяне шматлюддзем і трамваямі. З некаторым страхам ехаў на трамвае ад вакзалу ў цэнтр. На плошчы віселі вялізныя каляровыя рэкламы кінатэатраў, недалёка высіўся грамадны сабор, вежа ратушы. Вучылішча месцілася ў добрым старым дамку з мазаічнай падлогай у вестыбюлі. Галоўныя экзамены былі, вядома ж, па мастацтву. Малявалі акварэлей нацюрморт з гаршкамі. Пасля іншыя прадметы, якія Васіль Быкаў здаў паспяхова і, вярнуўшыся дадому, атрымаў паведамленне аб залічэнні ў студэнты. Тое радавала Быкава і трывожыла бацькоў, бо не было ні вопраткі, ні абутку, ну і ні грошай. У дзень ад'езду бацька заброг каня і заехаў у двор да дзядзькі Сцёпкі, пазычыў 3 чырвонцы. Пачынаецца новы этап у жыцці нашага героя. Нягледзячы на цяжкасці, здавалася, што цяпер усё будзе як мае быць. Але ці так гэта, даведаемся ў наступнай серыі, якая будзе прысвечана вучобе Васіля Быкава на мастака. Вы дазнаецеся, за што Быкаў быў пакрыўджаны на дырэктара віцебскай мастацкай вучэльні, чаму хацеў стаць другім Заірам Азгурам, з якімі новымі нечаканкамі сутыкнуўся, і гэтыя нечаканкі памянялі яго жыццё. А мы пакуль развітваемся з вами. Не забывайте ставіць нам падабайкі, подписываться на наш канал «Літаратурны вір» і падтрымліваць нас, бо гэта дапаможа нам стварыць для вас шмат чаго цікавага. З вами быў даследчык літаратуры, культуролог, рэжысёр і драматург Васіль Дранько-Масюк. Ну і з вами была, конечно ж, дзівосная актрыса Алена Баярова. Вы слухали першую серыю нашага падкаста «Літаратурны вір», прысвечанага дзяцінству і юнацтву Васіля Быкава. Надоўга не развітваемся. Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Заўсёды з вами. Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай.